радасці вітаю вас. Незважаючы на надвор'е і іншыя вонкавыя акалічнасці, якія не вельмі спрыяюць падарожжам, мы ўсё адно наважваемся скіравацца туды, дзе нас чакаюць, дзе, дзякуючы звычайным людзям, захоўваюцца культурныя пласты, на якіх будуецца сапраўднасць і будучыня народа. Гэтым разам мы выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю за нумарам 469. Рушым разам наперад у мінулае заходніх беларускіх земляў. Голуб на черешні, голубка на вишні, голуб на черешні, голубка на вишні. Скажи, мой миленький, что в тебе на мысли? Скажи, мой миленький, что в тебе на мысли, у тебе на мысли, мя не замуж брать, у тебе на мысли, мя не покидать. Те раз фуражерку не могу тебя брать, мушу свое сердце на ключ замыкать. Один кажа бедна, другий нехороша, а моя миленька черная бревенька. Один кажа бедна, другий нехороша, а моя миленька черная бревенька. Наша вандроўка па Гродзенскай вобласці прывяла нас у вёску Мажэйкава Лідскага раёна, а гэта 197 кіламетраў ад цэнтра краіны. Тут, дзе дагэтуль лунае дух колішніх уладароў старажытнай сядзібы, мы і будзем спасцігаць песенную і абрадавую спадчыну. Гэта наперадзе. А ўжо цяпер гатовы ўзяцца за стварэнне новай сучаснай аранжыроўкі для адной з запісаных у Мажэйкаве песень Сергей Сухамлін і выканаўца Дзяніс Пацэвіч. Дзяніс, Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Оксана, вітаю ўсіх, хто бавіць гэты час разам з намі з праграмай «Наперад у мінулае». Калі артыст бярэ ўдзел у якім-небудзь конкурсе, ён заўсёды хвалюецца. Пераможаш ці не, гэта вялікае пытанне. А калі ён удзельнічае ў праграме «Наперад у мінулае», з першых крокаў ён пераможца. Як гэта адбываецца, зараз даведаемся. Традыцыйна ж не толькі паслухаем, але і ўсё ўбачым на свае вочы. Наперад, сябры! Денис приветствует тебя. Согласно исследованиям моего учителя и друга Эдуарда Семеновича Ханка, у тебя началась третья волна. Мы видим тебя везде. Ты активен. И готов ли ты поработать над песней, которую мы тебе сегодня предложили? Ну да, песню я послушал, посмотрел. Готов полностью с твоим участием и с твоей помощью. Дзяніс Пацэвіч – прафесійны спявак, выпускнік Санкт-Петербургскага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Цягам 2 гадоў з'яўляўся салістам беларускага дзяржаўнага ансамбля песняры. Выступаў не толькі ў нашай краіне, але і ў краінах блізкага і далёкага замежжа. Добрый день, Аленочка. Добрый день, добрый день. Можно, заходите, коли ласка в хату. Дашь любовь править. Аленочка, ходи худшей сюда. Ну что, дочушка, пора за шлюбы тебя отправлять. Скоро жених приедет, ну и на посад садить будем. Батька! Вынось держу, а Ленку на посад садить будем. Нясу! Звенит звончик и близенько, сядай, девонька, низенько, а хоть на косоньку расшеша, а хоть на веселенько подержа, ой, не сыпайся, вишневый сад.
Грунтоўна абасноўваемся ў Мажэйкаве Лідскага раёна. Першапачаткова існаваў адзіны двор Мажэйкава, які ўпершыню ўзгадваўся пад 1502 годам і належаў князю Гігіну. Але за ўдзел гаспадара ў паўстанні Глінскага быў канфіскаваны і перададзены кіеўскаму баярыну Тышкевічу. Пазней маёнтак ізноў канфіскавалі, і новым уладальнікам стаў князь Васіль Палубенскі. Часы былі ліхія, за стасункі са здраднікамі глінскімі Палубенскага кінулі за краты, а Мажэйкава падзялілі на вялікае і малое. Апошняе трапіла ў карыстанне Шымку Мацкевічу. Где же, Леночка, твой брат? Кто тебе заведен на посад? На счастливенькое местечко, на золотое креслечко. Яська, где ты там? Иди сюда, худшей. Благословите татка и мати, сестру на посад сажать. Бог благословит. А мать и батька вялить. Садись, сестричка, на мягкую волну. Хай буде и счастья, и радости полно. Наша Оленка на посад идет. А мы робім прыпынак, каб скіравацца ў часе і прасторы са святочных прыгатаванняў у Мажэйкаве Лідскага раёна сюды, у Мінск. Як вядома, вэлюм з вясельным вянком – сімвал цнатлівасці, чысціні нявесты. Вянок плялі дзяўчаты-шаферкі ў зборную суботу, уплятаючы ў яго расліны абярэгі, руту, мірт, кветкі. Ну і натуральна, што адзін з галоўных элементаў пасаду нявесты – дзяжа. Існавалі прыкметы, калі на дзяжу сядзе нявеста, якая не захавала цнатлівасці, то 7 гадоў не будзе радзіць хлеб, весціся жывёла, не будуць жыць дзеці ў маладых. Мяркую, у нашай студыі гуказапісу ўсё па-чэснаму, таму і будучая песня атрымае далейшае жыццё. Давайце пацікавімся, як ладзяцца справы у кампазітара Сергея Сухамліна і спевака Дзяніса Пацевіча. Скажу табе, мила, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі. Хорошо, Денис, записали мы первый куплет. Мне кажется, здесь более кантиленно нужно петь, то есть все ноты залегованы такие, да? Делай так, как ты привык это делать в песнярах, окей? Договорились? Да, хорошо. Хорошо, скажи, пожалуйста, мы видим тебя сейчас в X-Factor. Что для тебя участие в X-Factor? Это, безусловно, попробовать свои силы и достигнуть нового результата. Ну и у меня постоянно еще внутри есть соперничество. Есть ли соперники?
Ну да, у нас очень много. Ну, у нас же не только из Беларуси, там из России, из Украины, по всему миру приезжали конкурсанты. Продолжим. Записываем второй, третий куплет. Ну, ось ми приїхали до вашого двора. Шукали дзявіцю-куніцю для нашого хлопчика-малойчика. Невеста нам вельми треба, але каб очі сініє, як небо, каб рученьки, як у ябілушки крили, каб весела була, ти справно робила. Ёсць у нас такая дома. А ды вельмі дорага каштуе. А ў свата з кішэні пірог точыцца. І нам яго хочацца. Калі нам сваток не дасі, то й сам не з'ясі. Так. А ты ж молоденький Янка. Любишь нашу Ленку? Люблю. Ну, коли любишь, так давай пирог. А не любишь, иди за порог. От нашого стола вашому столу. Родная батька и мати, станьте на постаті. Дайте рады своему дитяти, да шлюб приняти, век вековати, да и горы не знати. Дорогие детки, станьте на ручник. У народе кажут, на ручник стать, век один одного кахать. Працягваецца наш гістарычны экскурс у мінулае вёскі Мажэйкава, што ў Лідскім раёне. Штуршком для развіцця малога Мажэйкава сталася будаўніцтва паштовага тракта Варшава-Пецярбург у 1797 годзе. Цікава, што праз кожныя 10 кіламетраў на тракце стаяла карчма. На тыя часы тут уладару Казімір Кастравіцкі. Ён будуе ў маёнтку вінакурню, якая і забяспечвае патрэбы піцейных установаў, што знаходзяцца на тракце. Пры ім адбываецца рэстаўрацыя храма ў Мураванцы, вёсцы, што зараз адносіцца да Шчучынскага раёна. Пазней багатая маёмасць Кастравіцкіх пераходзіць да 15гадовай унучкі Казіміра. У 20 гадоў яна пабралася шлюбам з прадстаўніком вядомага роду Аляксандрам Брахоцкім. Что не буду с вами в крузе, дождь не буду, не буду.
Дозвольте, мамочка, под венец ехать. Бог дозволить. Дозвольте, таточка, под венец ехать. Бог дозволить. Дозвольте, люди добрые, под венец ехать. Бог дозволить. Благословляю вас, детки, на все доброе. А на благое сами научитесь. А цяпер возьмем невялічкі тайм-аут і яшчэ крыху ранейшых звестак пра даўнішнія звычаі. Перад выездам маладых да вянца бабкі-шаптухі папярэдне шапталі на ваду, якую налівалі ў чаркі маладзёнам, альбо замаўлялі іх непасрэдна перад выездам, каб злыя людзі не разладзілі вяселле. Мяркую, у нашай студыі гуказапісу і без замоваў усё ладзіцца. Зазірнем да Сергея Сухамліна і Дзяніса Пацевіча. Мушу свое сердце на ключ замыкать, мушу свое сердце на ключ замыкать. Записали мы почти всю песню, нам осталась кода. Запишем. Я еще хотел узнать, вот, что ты несколько раз менял имидж. Ну скажи, помогает ли это в творческой карьере? Ну, я просто отбросил все преграды, все, так сказать, комплексы и стал самим собой. Вот и все. Будь самим собой, оставайся самим собой. Давай в этом же стиле допоем и закончим нашу песню. А мы яшчэ маем час і мяркую жаданне дазнацца колькі цікавых фактаў з мінуўшчыны Мажэйкава, што налічанне. Дык вось, вышэй узгаданыя Брахоцкія пабудавалі тут напрыканцы 19 стагоддзя шыкоўную сядзібу, стылізаваную пад класіцызм. Як і належала, тут меліся сядзібны дом, флігель, гаспадарчыя будынкі, пейзажны парк з сажалкамі. Апошнім уладальнікам маёнтка стаў Андрэй Брахоцкі, які нарадзіўся ў 1895 годзе ў Мажэйкаве. Па адукацыі інжынер-гідратэхнік. Яго тут заспелі падзеі 1939 года. Ім напісаныя мемуары, што захоўваюцца цяпер у Нацыянальнай бібліятэцы Польшчы. Ой, там по широкому полю селится густо туман. Ой, там по зеленому гаю казак с девчиной гулял.
я цыган не люблю. Выйди, цыганочка, с бою, веру ему одному. Выйди, цыганочка, с бою, веру ему одному. Денис, спасибо большое. Как всегда, с тобой замечательно работать. Когда ты записывал эту песню, что ты чувствовал? Если честно, когда я с тобой работал, я чувствовал хорошую, добрую атмосферу. Спасибо большое. Желаю, чтобы все записи проходили у тебя в хорошей, доброй атмосфере. Еще раз успехов. Завершыўся працэс надання сучаснага аблічча даўнішняй песні і наша вандроўка ў мінулае старажытнага Мажэйкава Лідскага раёна. Ацэньваем, як загучыць песня «Галуб на чарэшні» ў выкананні Дзяніса Пацэвіча і сустракаемся праз тыдзень. Праедземся па слынных мясцінах Гродзеншчыны. Да таго ж усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Голуб на чарэшні, Скажу табе, мила, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, ці ў мяне на мыслі, цябе замуж браці, цябе замуж браці, ці ў мяне на мыслі. І ў мяне на мыслі цябе пакідаць, ці ў мяне на мыслі, ці ў мяне на мыслі, цераз фуражэрку не магу ця браці, цераз фуражэрку не магу не браці. Мушу свое сердце на ключ замыкать, мушу свое сердце на ключ замыкать. Один кажа бедна, другий нехороша, один кажа бедна, другий нехороша. Моя миленька, чорнобривенька, а моя миленька, чорнобривенька, а де пахаджала, ходить больш не будешь, ходить больш не будешь, а де пахаджала. Кого любила, а кого любила, любить больше не будешь, а кого любила. Поехали. Голубка на вишне. Люся! Голуб на черешне. Поехали. Тут сразу несколько вопросов. Выбери тот, который тебе удобнее, на него ответь. Ага.